вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Армал, прывітанне маленькія. Рыся, вось адкажы, у цябе ёсць сіла волі? Ёсць, безумоўна. Значыць, калі табе трэба ўтрымацца ад нейкіх учынкаў, ці наадварот, зрабіць тое, што рабіць не хочацца, ты заўсёды выходзіш з такіх сітуацый пераможцай? Не вельмі разумею, што ты маеш на ўвазе. Прывядзі прыклад. Ну, вось мне трэба на ноч менш есці салодкага, так? Гэта правіла ўсім добра выконваць. Але я так не магу. Калі ў мяне ёсць, напрыклад, мёд, я не магу трымацца, пакуль не ўбачу дно слоіка. Гэта праблема. О, ці калі мне трэба рабіць урокі, а на вуліцы добрае надвор'е і ўсе гуляюць у футбол, я не магу застацца дома і ў выніку вымушаны пазней класціся спаць, бо не ісціш на заняткі непадрыхтаваным. Не, я так ніколі не раблю. У мяне на першым месцы справы, на другім усё астатняе. А у цябе, значыцца, не хапае сілы волі? Вось у тым і справа. Сілы у мяне хапае. Хочаш, зараз гэты стол падыму? Не хачу. Навошта рабіць тое, што нікому не патрэбна? Ну, тады я зараз цябе падыму і на самую верхнюю паліцу пасаджу. Хочаш? Топа! Не трэба мне дэманстраваць свае магчымасці. Я і так веру, што ты маеш сілу. Гэта таму, што я зарадку амаль кожны дзень раблю і фізкультурай займаюся. А вось як трэніраваць волю, не ведаю. Ты сваю як трэніравала? Ніяк. Колькі сябе памятаю, заўсёды такая адказная. Значыцца, табе пашанцавала. Ты з сілай волі і нарадзілася. А можа, я нейкі неправільны? І мне гэтую волю колькі не трэніруй, не натрэніруеш? Не, так не бывае. Я ўпэўнена, што над табой можна працаваць. Ой, але звычайныя спосабы мне не падыходзяць. Я колькі разоў спрабаваў з сабой дамовіцца, і ні разу нічога не атрымлівалася. Я нібы страчваю прытомнасць на некалькі хвілін. А потым што? А потым раз! І перада мной пусты слоік. Ці раз! І я ўжо на полі, за мячом бягу. Так, складаная сітуацыя. Давай хвіліначку падумаем, што з тваёй сілай волі рабіць. Давай. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне Рыся і Топа. Салют, Эліна. Прывітанне, Армал. А што гэта вы такія нязвыкла маўклівыя? Не гуляеце, не спрачаецеся? А мы, Эліначка, думаем. О, карысны занятак. І аб чым? Аб тым, што рабіць з топавай сілай волі. А што з ёй рабіць? Ну як што? Трэніраваць. Бо яна ў мяне амаль не працуе. Ды, шчыра кажучы, зусім не працуе. І як не атрымліваецца ў мяне рабіць так, як трэба. Ой, справа ў тым, што лапы топы у крытычны моманты выходзяць з-пад ягонага кантролю. І робяць не тое, што трэба. Бягуць, напрыклад, на футбол, замест таго, каб выконваць хатнія заданні. Ці з'ядаюць мёд да апошняй кропелькі. Хаця трэба было б з'есці толькі маленькую лыжачку і спыніцца. Топа, дык усё ж проста. Я ведаю, як вырашыць тваю праблему. А як жа? Табе патрэбны касмічны утрымлівацель. А што гэта такое? Гэта элементарны прыбор, які робіць што заўгодна нерухомым. А навошта вам такі прыбор?
Калі на маёй планеце пачынаецца метэарытны дождж, мы гэтым прыборам спыняем метэарыты высока над паверхняй планеты. Каб яны не зваліліся нікому на галаву. Так, а потым спецыяльная служба збірае гэтыя метэарыты на пераапрацоўку. І чым мне дапаможа твой прыбор, Эліна? Ну, калі твае лапы робяць не тое, што трэба, ты будзеш націскаць на кнопачку, і яны не будуць нікуды бегчы, і нават лыжку не змогуць трымаць. А што? Здаецца, мне такое падыходзіць. Дык давай зараз жа правядзём выпрабаванне. А гэты прыборчык бяспечны? Абсалютна. Так, Топа, ты гатовы? Я пачынаю. Давай, пачынай. Топа, ты як? Ты ў парадку? Здаецца, парадку, але адчуваю сябе неяк дзіўна. А за мёдам бегчы можаш? Не магу. Ой, а ў футбол гуляць? Ой, не, я нікуды бегчы не магу. Ой, мамачкі, я лап сваіх не адчуваю. Дык гэта ж тое, што трэба. Не тое. Калі я не магу рухацца, я і хатнія заданні рабіць не змагу. І мёд на месца на паліцу не пастаўлю. І да таго ж, калі Топа стане нерухомым, хто ж націсне на кнопку і дапаможа яму зноў рухацца? Эліна, націскай хутчэй на свой прыборчык. Хачу, каб усё стала як раней. Ды націскаю. Ой, ура! Мае лапкі, яны зноў рухаюцца. Значыцца, мой спосаб, Топа, табе не падыходзіць. Прабач. Нічога, Эліначка. Ведаеш, пакуль я быў нерухомым, я прыдумаў новы спосаб трэніроўкі сілы волі. Цікава, які? Я буду уяўляць сябе нерухомым на некалькі хвілін. За гэты час навучуся стрымліваць свае лапы, каб яны не беглі, куды не трэба. О, выдатнае рашэнне. І мне дапамог твой прыборчык. Дзякуй, Эліначка. Топа, які ты кемлівы мішка. А зараз, думаю, за маю кемлівасць я заслугоўваю паглядзець мультфільм. А заўтра пачну трэніраваць сілу волі. Ой, выдатная ідэя. Зямны мульцік. Давайте хутчэй глядзець. Давайте. Ой, якія цікавыя на зямлі мульцікі. Ну, а зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. І як бы не хацелася яшчэ пагуляць, трэніруем сілу волі. Отправляемся у ложечки на мягкие подушечки. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, отползае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.